Вітаю, шановні. Зовуть мене Сергій Русак, мастак з Ліди. І оповідання моє називається «Пригожая Дуброва». В Беларускай пушчы ёсць урочышча, якое мясцовыя людзі называюць «Пригожая Дуброва». І вось як узнікла гэтая назва. В даўнія часы тут жыў адзін пастушок. Адкуль з якой сям'і ён паходзіў, ніхто не ведаў. Наймаўся хлопчык пасвіць каровы. Спыняўся ў заможных гаспадроў, якія плацілі яму хлебам і адзеннем. Мінулі гады. Вырас пастушок у ладнага дзецюка. Пачаў хадзіць на вячоркі. У скокі з дзяўчатам не пускаўся, зато вельмі любіў слухаць байкі пра золатыя разбойніцкія скарбы. Надта ж хацелася маладому пастуху стаць багатым. Аднойчы хтосьці падказаў яму, што разбагацець можна ў купальскую ноч, калі зацвітае папараць кветка. Засела ў хлопцавай галаве гэтая падказка. Дзень і ноч ён думаў пра дзівосную папараць кветку. Ажно гаспадары пачалі наракаць, бо каровы штодня ўбіваліся ў шкоду. Як разбагацею, суцяшаў сябе пастух, дык адразу з імі разлічуся. Людзі пасмейваліся з дзівака, ніхто з іх не верыў, што папараць сапраўды цвіце, а пастух усё роўна з раніцы да вечара шукаў у лясных нетрах самы прыгожы папаратнік. І аднаго дня знайшоў такі незвычайны папаратнікавы куст. Высокі, у чалавечы рост, з вялізнымі разлапістымі лістамі, што звісалі ўніз быццам казачныя зялёныя вэлюм. Доўга, як зачараваны, стаяў пастух каля папаратніка, а апомніўся, ужо хаваецца сонца, і тут ён успомніў, што сёння якраз купальская ноч. Загнаў дзяцюк статак у вёску, а сам хуценька папрасіўся назад у лес. Спяшаецца, ажно спатыкаецца. Не бачыць, што следам за ім увязаўся ляснік, які у хлопцавай спешцы ўбачыў штосьці нядобрае, не інакш на звярыну пасткі паставіў. Прыбег пастух да вялізнага папаратніка, прысеў непадалёку за вываратнем і чакае, не ведае, што з другога баку вываратня прытаіўся ляснік са стрэбай у руках. Сядзеў хлопец, а потым давай ціхенька насвістваць. Раптам чуе, хтосьці адказвае. Здзіўлены пастух падумаў, што яму прымроілася. А ляснік тым часам яшчэ мацней сціснуў у руках стрэльбу. Не інакш пастух з кімсьці змовіўся. Зноў некалькі разоў свіснуў хлопец, і заняло ў яго дух. З папаратніка паказалася вялізная змяя. Выгнуўшыся хвасце дугою, яна марудна сунулася да пастуха. Хлопец зусім спалохаўся, але ўбачыў у змеіных лапах паўнюткі гаршок золата, што ажно зіхацела чырвоным агнём. Дзяцюк падняўся насустрач змяі, каб прыняць ад яе скарб. І тут за вываратня грымнуў стрэл. Гэта стрэліў спалоханы ляснік. Выпрасталася змяя на хвасце, абвілася вакол папаратніка, а потым як шугані агонь. Калі агонь апаў, нічагутка не засталося. Ні папаратніка, ні змяі, ні пастуха з лясніком. А каля вываратня праз гады вырасла прыгожая Дуброва. Людзі кажуць, што якраз тут рассыпалася багацце, якое змяя прынесла пастуху. Да пабачэння. Вялікі дзякуй.